Подорожжа папяровага жураўліка. Прэзентацыя дзіцячай кнігі японскага пісьменніка Уміна Сіха прайшла ў Гомелі. Гэта частка праекта пад назвай «Збліжаючае чытанне». Кнігу юным чытачам прадставіла Масака Тацумі, кіраўнік інфацэнтра японскай культуры ў Мінску. Яна распавіла кранальную гісторыю дзяўчынкі Садака, якая цяжка захварыла пасля ядзернай бамбардзіроўкі Хірасімы. Паводле японскай легенды, калі чалавек зробіць 1000 жураўлікаў, любая яго мара спраўдзіцца. Каб даць дзяўчынцы надзею на выздараўленне, ўрач прапанаваў ёй скласці папяровыя фігуркі, аднак яна не паспела. Пасля прэзентацыі Масака Тацумі разом со школьниками так само зарабила журавликов на память. Сама автор, вот писательница, вот вручала мне и очень попросила она вот подарить именно гомельское вот библиотеке, потому что японцы знают, в Беларуси есть чернобыльская трагедия, вот еще до сих пор вот существует, а и еще японцы знают, что белорусский народ тоже знают, что Японии есть вот трагедия атомной бомбы. Поэтому это как знак дружбы нашими странами. Акрамя таго, у подарунок Масака Тацумі привезла японскую дзіцячую книгу «За рукавичками» на белорусской мове. Иллюстрации выдання яна выканала сама, а пераклад зрабіла яе дачка.